Беларусаў старанна адвучваюць скардзіцца. Спачатку чыноўнікі і прапагандысты пачалі цкаваць людзей, якія выкладаюць скаргі ў сацыяльных сетках. А цяпер увогуле афіцыяльныя звароты беларусаў па дапамогу могуць аказацца па-за законам. Чыноўнікі хочуць увесці паняцце злоўжывання правам на зварот. Сярод прыкметаў такога злоўжывання называюць 3 і больш звароты за год, а таксама недакладныя звесткі, якія ствараюць негатыўнае ўражанне пра дзяржаўныя органы, то бок выклікаюць дыскрэдытацыю. Любы зараз зварот можна будзе адхіліць, спасылаючыся на то, што ён дыскрэдытуе. Як мы ведаем, зараз дыскрэдытаваць можа што заўгодна, любая інфармацыя. Калі новы закон прымуць, то чыноўнікі змогуць увогуле не разглядаць зваротаў беларусаў і нават адмовіць чалавеку ў асабістым прыёме. Пры гэтым заяўніку нават нічога не паведамяць і не вернуць арыгіналы дакументаў. Больш за тое, аўтары праекту думаюць, што за злоўжыванне скаргамі неабходна ўвесці адміністратыўную адказнасць. На дадатак, усе звароты будуць абавязкова рэгістравацца ў адзінай дзяржаўнай сістэме, і звесткі заяўнікаў без іхнай згоды могуць перадавацца іншым дзяржаўным органам. Той, хто будзе пісаць зварот, які камусьці не спадабаецца, на мясцовым узроўні, там, райвыканкам, аблвыканкам адразу будуць, як кажуць, на карандаш браць такога чалавека, можа, там прыйдзе хто з РУВД, праверыць тэлефон, там штосьці такое, то бок яны будуць гэта таксама выкарыстоўваць. Пасля разгрому незалежных медыяў і недзяржаўных арганізацыяў зварот у дзяржаўны орган заставаўся апошнім легальным каналам зваротнай сувязі. Канец абмеркавання праекту новага закону 23 ліпеня. Зміцер Смак, Белсат. І да нашага эфіру далучаецца Дмітрый Лепрэтар, адвакат, з якім, уласна, абмяркуем гэтую тэму. Вітаем вас. Добрый вечар. Вітаю. Ну, па-першае, хацелася б адзначыць, што нібыта дзяржаўны орган мусіць, ён абавязаны разгледзець скаргу грамадзяніна. Як такім чынам гэты законапраект суадносіцца з тым, што замацавана ў Канстытуцыі, ці не парушае ён права чалавека? Наўпрост парушае, таму што ў Канстытуцыі ёсць артыкул 40, які якраз такі замацоўвае абавязак дзяржавы адказаць па сутнасці на любы зварот, а калі па сутнасці яны не адказваюць, гэтая адмова павінна быць матываваная. Зараз мы бачым, што уводзяцца новыя артыкулы ў заканадаўства аб звароце грамадзян, якія прадугледжваюць магчымасць наогул нічога не адказваць і нават не вяртаць прыкладзеныя да заявы дакументы. Ну і таксама цікава варта адзначыць, што скарга часам можа інтэрпрэтавацца, прабачце, як дыскрэдытацыя або стварэнне негатыўнага ўражання пра гэты самы орган. Але хто будзе вызначаць, што гэта ёсць дыскрэдытацыя або негатыўны орган? Ну, увогуле, тэрмін дыскрэдытацыя – гэта тэрмін з крымінальнага кодексу, і такім чынам мы бачым, што гэтае заканадаўства ўсё больш і больш аперуе тэрмінамі з крымінальнага заканадаўства. Будзе вызначаць той, каму гэтая скарга ляжа на стол. У большасці выпадкаў скардзяцца да кіраўнікоў тых органаў, на дзеянне якіх прыйшла гэтая скарга. То бок яны самі і будуць вызначаць, што там дыскрэдытуе, а што не дыскрэдытуе. І гэта, на мой погляд, вельмі звужае магчымасць падаць заяву ці скаргу па сутнасці, і каб твая скарга была задаволеная, безумоўна. Звяртае ўвагу таксама заўважная праўка, гэта ўвядзенне паняцця злоўжывання права на зварот. Для яго маюць увесці асобны артыкул нумар 15. Як вы ацэньваеце агулам вось гэты панятак, які хочуць увесці злоўжыванне права на зварот? Ці можа быць такое? Па сутнасці гэта можа быць, але я лічу, што увогуле на сённяшні момант тое заканадаўства, якое зараз ужо ёсць, яно дазваляе дзяржаўным органам неяк змагацца з гэтымі злоўжываннямі. Безумоўна,
некалі, калі і я працаваў адвакатам у Беларусі, мы бачылі такія прыклады, калі гэтым правам злоўжывалі. Але зараз, чым адметнае гэтае новаўвядзенне ў заканадаўства, яно адметнае тым, што, па-першае, зараз у абаснаванні да гэтага законапраекту вядзецца гутарка аб тым, што у далейшым можна ўвесці насамрэч адміністрацыйную адказнасць за такія скаргі, і па-другое, гэта наогул адсутнасць любой рэакцыі на такія скаргі. І сама кваліфікацыя злоўжывання — гэта альбо тое, што дыскрэдытуе на погляд дзяржаўнага органа Рэспубліку Беларусь, альбо такая сітуацыя, калі жалаба падаецца тройчы не ў той орган, які адказны за яе разгляд. То бок, у нас структура дзяржаўная структура не заўжды дазваляе неяк вызначыць, а хто адказны за тое ці іншае пытанне. Ну так, гэта сітуацыя, калі, напрыклад, з аднаго боку чалавек, не ведаючы дакладна, куды звярнуцца, ён звяртаецца, магчыма, не ў тую інстанцыю і можа атрымаць адказ, што вам трэба звяртацца не да нас, а, напрыклад, у зусім іншую інстанцыю. Але тут жа паўстае пытанне, што часам па коле людзей ганяюць, то бок кожная інстанцыя перакідвае на іншую. Так, гэта так званы пінг-понг, гэта ёсць у нашых дзяржаўных установах, калі па сутнасці падаецца жалаба нават на кіраўніка дзяржаўнага органа, які там нешта не так зрабіў, а гэтая скарга кладзецца яму ж на стол. То бок яна перанакіроўваецца менавіта на таго, на каго ты скардзішся. Звычайна, калі такія тры скаргі прыйдуць да аднаго і таго ж кіраўніка, ён скажа, што гэта злоўжыванне і не будзе разглядаць гэта па сутнасці. І нават не паведаміць аб гэтым. Таксама ў абмеркаваннях гэтага закона зазначана, што пры неразборлівым почерку чыноўнік можа не разглядаць гэты зварот. Ці не будзе гэта такой падставай проста не займацца гэтай скаргай, на вашу думку? Я гляджу на гэтую сітуацыю з пункту гледжання бюрократычнай машыны. Калі ёсць магчымасць не разглядаць зварот, то яго не будуць разглядаць, безумоўна. Таму, зноў-такі, мне здаецца, што ўсё гэта вырашалася вельмі добра тым заканадаўствам, якое было. Не трэба было нічога ўводзіць. То бок, гэта ніяк не паўплывае на тое, што то бок тыя ж самыя сітуацыі можна было па-іншаму проста разглядаць. То бок напісаць адказ, што ваш почерк не зусім зразумелы, перапішыце, ці ж яшчэ нешта. Гэта не вырашыць праблему самого чалавека, але дасць магчымасць адмовіць у разглядзе той ці іншай заявы ці скаргі. У нашых гледачоў мы сёння пытаемся, ці на іх думку ёсць сэнс пісаць звароты чыноўнікам агулам. І найбольш з тых, хто прагаласаваў, выбралі варыянт «не», бо гэта не мае сэнсу. 35% з тых, хто прагаласаваў, выбралі. 30% на другім месцы кажуць «так», хоць і не заўсёды гэта працуе. 25% кажуць, што ніколі не спрабавалі звяртацца да чыноўнікаў. І 10% толькі кажуць, што трэба пісаць звароты, бо гэта працуе. Пасля ўвядзення гэтых зменаў, калі сапраўды прымуць все тое, што плануюць змяніць, на вашу думку, як зменіцца агулам гэтая сістэма зваротаў, як яна будзе выглядаць? Па-перш за ўсё, там яшчэ прымаецца адзіная сістэма ўсіх зваротаў электронная, то бок гэта дазволіць чынавенству, і не толькі чынавенству, адсочваць, а хто, куды і колькі разоў скардзіўся. То бок гэта такая
сістэма, якая дазволіць праваахоронным органам прафіляваць тых ці іншых людзей на падставе таго, куды яны звярталіся і па якім справам. Больш за тое, гэтыя дадзеныя іншым дзяржаўным органам могуць перадавацца нават без іх згоды і нават без паведамлення аб тым, што іх персанальныя дадзеныя некуды перадаваліся. І гэта стварае вельмі такое ўразлівае становішча, то бок чалавек 3 разы падумае, ці звяртацца яму наогул да чыноўніка ці не за вырашэннем свайго пытання. Гэта першае. А другое, што яшчэ мяне вельмі турбуе, усе мы ведаем, як працуе зараз наша судовая сістэма, і па сутнасці вось гэтыя скаргі, яны так ці інакш дастаткова эфектыўна працавалі. Але зараз я лічу, што гэтая сістэма таксама будзе працаваць больш марудна, то бок людзі будуць незадаволеныя, таму што яны нават не могуць у нейкіх выпадках зразумець, ці разглядзелі іх скаргу, ці не разглядзелі, якое рашэнне прынятае. Бок я не лічу, што гэтыя змены на карысць наогул грамадзяніну Рэспублікі Беларусь. Гэта на карысць дзяржаўным органам і бюракратыі. Больш за тое, не выключалі і адміністратыўнай адказнасці за скаргі некаторыя, але адзінае пакуль не могуць акрэсліць, што менавіта будзе падлягаць, які прэцэдэнт, калі гэта адміністрацыйная адказнасць будзе ўводзіцца. Вось на вашу думку, калі гэтага не будзе акрэслена, то і тады атрымліваецца як, і нельга будзе чалавека прыцягнуць да гэтай адказнасці, або ўсё роўна лазейка знойдзецца. Навошта гэта зараз, гэты пунктик абмяркоўваецца? Я лічу, што наогул гэтае меркаванне, яно праз тое, што так ці інакш чынавенства бачыць тую незадаволенасць сярод грамадзян Рэспублікі Беларусь, якія справы адбываюцца ў іх двары, у ЖЭСе, у нейкіх дзяржаўных установах і гэтак далей. І іх эфектыўнасць, яна ж ацэньваецца па таму, ці ёсць скаргі на той ці іншы дзяржаўны орган, ці на таго ці іншага бюракрата, ці не. І гэта легальны спосаб знізіць градус, прынамсі, знізіць бачнасць гэтай незадаволенасці, але не вырашыць праблему па сутнасці. То бок, такім рэжымам, як наш, ім вельмі важна, каб усё было ціха. І гэтыя скаргі яны не давалі і не даюць пакою, таму што паказваюць, што сістэма дзесьці не спраўляецца і існуюць тыя ці іншыя праблемы. І гэта вельмі дратуе. І, на мой погляд, вось гэтая змена ў заканадаўстве, яна якраз-такі робіць больш небачнымі гэтыя вось незадаволенасці грамадзян тым, што адбываецца ў краіне. З аднаго боку, мы маем сітуацыю, што фактычна чалавеку ускладняюць гэты зварот, так? То бок, нават калі ён неразборлівым почеркам напісаў, мне падаецца, што все ж таки гэта не падстава для таго, каб увогуле не адказваць, а магчыма удакладніць, што хацеў чалавек запытацца. З іншага боку, як падае агулам закон аб зваротах грамадзянаў, напрыклад, прывяду цытату дэпутаткі Аксаны Кавальковай. Яна кажа, у западных краінах законаў аб зваротах грамадзянаў увогуле няма. Вопросы вырашаюцца праз адміністрацыйныя працэдуры альбо таксама праз суд. І далей, як яна гэта тлумачыць, што акурат Лукашенка тут падкрэсліваецца клопат пра чалавека. То бок, атрымліваецца так, насамрэч, калі мы падаем менавіта так, як робіць гэта Кавалькова, то выглядае, нібыта ў заходніх краінах не вырашаюцца і дагрукацца да чыноўнікаў нельга, але насамрэч гэта не так. Насамрэч гэта не так. Па-першае, ўсё, што касаецца мясцовага самакіравання, гэта і так і называецца мясцовае самакіраванне.
Там ўсё, што тычыцца камунальных паслуг і ўсяго іншага, па-першае, гэта рэгулюецца на мясцовым узроўні выбарнымі дзяржаўнымі кіроўцамі, мэрамі, мясцовымі саветамі дэпутатаў ці муніцыпалітэтамі, ці яшчэ кімсьці. Гэта першае. А другое, там канкурэнцыя. То бок, там не трэба табе скардзіцца на жэст, таму што калі табе не спадабалася штосьці, што адбываецца ў тваім двары, ты можаш сабрацца сваім домам і заключыць дамову з іншай арганізацыяй, якая табе ўсё зробіць якасна. Па-другое, дагрукацца магчыма, першае, як я сказаў, гэта праз выбары, а па-другое, усе дзяржаўныя структуры таксама маюць свае старонкі і свае прыёмы і гэтак далей. То бок ты можаш прыйсці да любога чыноўніка са сваёй скаргай ці са сваім пытаннем і вырашыць яго ці індывідуальна, ці калектыўна з іншымі грамадзянамі, просто падаўшы гэты дакумент, скаргу ці заяву, ці нават праз калектыўныя петыцыі. Тут гэта досыць добра працуе, утвораны якраз такі нармальная інфраструктура, каб падаваць гэтыя калектыўныя заявы ці скаргі ці яшчэ штосьці. І гэта працуе. І больш за тое, свабода меркаванняў, ты аб гэтым можаш напісаць у любой сацыяльнай сетцы. Калі вас двое ці трое, вы можете выйсці на пікет, і вас за гэта не аштрафуюць ці не арыштуюць на 15 сутак. Зразумела, это ў замежжа. А што рабіць беларусам, каб іх зварот не трапіў у сметнік умоўна? Мы памятаем, што Качанова выказвалася пра тое, што за фейкі ў сацыяльных сетках, напрыклад, таксама будуць караць. І нават ужо на дзяржаўным тэлебачанні з'явілася адпаведная тэлепраграма. Атрымліваецца, што ў інтэрнэце не паскардзішся, чыноўнікам скаргу не скіруеш. Ці застануцца нейкія ў беларусаў магчымасці ўвогуле даваць зваротную сувязь на дзеянні чыноўнікаў? Мая парада такая, перш за ўсё звяртацца трэба, і заканадаўства ўсё ж такі існуе, і заканадаўства аб зваротах грамадзян існуе. Больш за тое, гэтыя звароты і абавязак дзяржавы адказваць на гэтыя звароты, гэта прапісана ў Канстытуцыі. Але трэба быць больш акуратным, на мой погляд, то бок выключаць нейкія эмацыйныя моманты са скаргі і больш уключаць факталагічныя гісторыі, то бок храналогію, куды вы хадзілі, што вы там пабачылі, як гэта было зафіксавана, што вам адказалі ў тым ці іншым акенцы у расчётна-справачным цэнтры ці яшчэ негдзе. То бок больш спасылацца на факты, а не на эмацыйныя нейкія моманты, і гэта дасць больш плёну, таму што такую скаргу прызнаць неяк дыскрэдытуючай ці прызнаць такія скаргі злоўжываннем ужо не атрымаецца. Але наша чынавенства, яно ж такое хітрае, можа адкінуць яго, але гэта будзе зрабіць цяжэй.